І тут надиходить яно. Відео часопису «Березка». Вітаю, з вами Катерина, редакторка часопису «Березка». А гэта значыць, што вы глядзіце анонс нашага лютаўскага нумара, які вось-вось выйдзе. Люты у нас такое, а анонсы наши вельмі лютыя. Таму зараз вы можете іх не толькі чытаць ад нашай цудоўнай аўтаркі Валерыі, але і глядзець і слухаць у відэафармаце. Хутка положак зазвініць, а там анонс часопіс «Березка». Открывая номер, рубрика «Проект», где мы ствараем, что вы думали. Правильно, проект. Як вы зразумелі, над назвай рубрики мы доўга не думали. Уявіце сабе слоноў на роварах. Уявілі, а цяпер паспрабуйце разважыць. Больш нічога не скажу. У практыкуме Маргарыта Латышкевіч распавядае, як напісаць раман за 5 простых крокаў. І 5-й крок уже тут. Уявіце, вы придумали свет, населили яго сваімі персонажамі, яны жывы там сваім жыццём, і тут надыходзіць яно. Эмацыйнае выгаранне. Рэч непрыемная, але звычайная ў творчым працэсе. Як з ім справіцца і чым тут дапамогуць звычайныя нашы любімыя, звыклыя, родныя ложак і коўдра, распавядае Маргарыта. У гісторыі поспеху /незапыленая. Мы не вызначыліся, як назваць гэтую рубрику, таму прабачце. Чытаем інтэрв'ю з загадчыцай літаратурнага музея імя Петруся Браўкі. Якія яны сучасныя музеі і як іх наведваць, чытайце ў інтэрв'ю. Чаму вы класныя, нават калі выбіваецеся з шэрагу вясёлых людзей навокал вас, распавядае Ксенія Зарэцкая на прыкладзе кліпа на песню «Інтраверт» гурта «Нізкіс». З лютаўскага нумара мы пачынаем друкаваць аповесць Маргарыты Латышкевіч «Першая песня». Спяваць не будзем, але чытаць абавязкова, бо Маргарыта і яе цудоўныя героі з намі вельмі надоўга. Каб не прапусціць ніводнага нумара і не бегаць па лютаўскай слоце на часопіс, падпісвайцеся на нас і чакайце сваю бярозку у коўдрачцы з гарбаткай ці як вам яшчэ зручна. Толькі пад ложак не зазірайце. Эмацыйнае выгаранне. Эмацыйнае выгаранне. А чаму я такая радасная, калі кажу пра эмацыйнае выгаранне?